першынства па горна-пешаходным турызме імя Кабышава стартавала ў брэце. Больш падрабязна гэтым расскажа Мміраслава Манькоўская. Пешаходнаму турызму або па-іншаму ттрекігу аддаюць перавагу аматары актыўнага адпачынку, паколькі ён здольны прыўнесці масу ўражанняў у іх турыстычнае жыццё. Напрыклад, каб забрацца вось на такую вышыню, трэба быць не толькі фізічна падрыхтаваным, але і быць эмацыйным авантуррысам. Такіх ууранняў сапраўды хопіць надоўга. С поборництвы по горно-пешеходным туризме, промеркованные до 70 год за Великой Перамоги, символично стартовали на территории Брейской крепости. У первый день удельники с Брейской, Гомельской и Минской областей споборничали во умении худко и профессийно замоцеваться на подвесном мосте, спуститься на землю и далее притримливаться вызначенного на карте маршруту. Удельник Михаил Макеенко с Бреста не под шутках ведая об небеспеце такого экстремального отпочинку. занимается этим видом спорта уже 8 годов. Отяга до адреналину и серьезных физических нагрузок привела до шматликих пиромов у таких споборництвах. Является ли он экстремальным? Он для меня больше является как подготовка к настоящим горам. То есть здесь проходятся многие технические этапы, работа с веревкой, карабиной, страховкой. Больш за 100 удзельнікаў ва ўзросце ад 14 до 50 гадоў на працягу трох дзён будуць спаборнічаць заванне самага моцнага і спрытнага чалавека, прыстасаванага да любых выпрабаванняў на мясцовасці набліжанай да калістай. Наперадзе іх чакае пераправа праз раку і пад'ёмы на руіны Ффорта Валынка. Прадбачыць якая з абласцей стане пераможцам немагчыма лічыць галоўны суддзя спаборніцтваў, бо вынікі ўдзельнікаў могуць змяніцца ў любым практыкаваннем. будут призовые места. Само собой, первые три места у нас призовых, как в личном зачете, так и в командном. Также будут призовые места за двоеборье. Это значит, что у нас будет сейчас личная длинная дистанция, а завтра будет личная короткая дистанция. Это еще по сумме этих дистанций будут призовые места. Скончатся с поборництвы по горно-пешеходным туризме 5-го красовика на форте Волынка. А переможцы отримают узнагороды от Брестского центра туризма и, конечно, шмат эмоций.